Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. Співайте Пану новую песню, бо Он учинив цуды. Перед очима язычников объявил свою справедливость. Аллилуйя. Умилованные у Христе Пану, браты и сестры, збираемся сегодня у нашей святыни, как святковать черговую Великодную неделю. Переживаем пятую Великодную неделю. Приходим сегодня, как прославлять Бога за воскресение Его Сына Иисуса Христа. За эту махчимость для каждого из нас досягнуть вечной радости у небесном володарстве. Сердечно вітаю усіх тих, хто лучиться з нами через інтернет, канал YouTube, наш Інстаграм так само. Захвочуємо до щирої молитви, як одна сім'я дітей Божих могли годним чином пережити найсвятейшу Евхаристію. Я подчас этой святой мши прагну молиться у інтенції подяки Пану Богу за 30 років життя Калтович Вероніки у день її народження. Буду просить доброго Бога об моцном здоров'ї, Божьем благословении, дарах Духа Святого. Перепросим Бога за наши грехи и слабости. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занядбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Тебе великой хвалы Твоей. Ангел Божий, Володарю Небесный,
хвали Бога Отца. Молимся. Усемогутный, вечный Боже, неспынно узмацняй у нас дзеяние пасхального сакраменту, каб Ты, якого Ты адрадзіў у святым хросце, з дапамогаю Твоей ласки принесли богатый плен добрых учинков и досягнули радости життя вечного. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні, калі колькасць вучняў павялічвалася, эліністы пачалі накараць на габрэяў, што яны забываюць пра іхніх удоваў у штодзённым служэнні. Тады 12 склікалі ўсіх вучняў і сказалі: «Нягожа, каб мы занядбалі Слова Божие і служылі пры сталах. Таму, браты, выберыце з вашага ліку 7 мужоў добрай славы, поўных духа і мудрасці, якім даручым гэтае служэнне, а мы ўвесь час будзем трываць у малітве і служэнні слова». Спадабалася гэтая мова ўсёй грамадзе, і абралі Стефана, мужа поўнага веры і Духа Святога, і Філіпа, і Прохара, і Міканора, і Тымона, і Пармена, і Мікалая Празеліта з Антыёхіі, якіх паставілі перад апостоламі. Яны, памаліўшыся, усклалі на іх рукі, а Слова Божае пашыралася, і значна павялічвалася колькасць вучняў у Єрусаліме, і шмат святароў прыняло веру. Гэта Слова Божае. Праведным належить хвалить Яго. Славьте Пана на гуслях, грайте Ему на 10-струнной арфе. Милосердность Твоя нехай будет над нами, правдивое слово и все учинки Ягоные верные. И Он любит справедливость и правосудие. Милостью Пана полнится земля. Милосердность Твоя нехай будет над нами. Мось Бога Пана над тими, хто Яго боится, над тими, хто спадзяецца на Яго милосердность. Каб Ён душу іх уратаваў ад смерти и накормил их у час голоду. Милосердность Твоя нехай будет над нами.
Читання першого послання святого апостола Петра. Умилованные, приступаючи до Пана, живого каменя, откинутого людьми, але вибраного Богом, коштовного, і ви самі, як живі камені, будуйтеся у дом духовний, святарство святое, как приносить духовные ахвяры, приємные Богу праз Єсуса Христа. Бо сказано в Писании: «Вось я кладу на Сионе камень, краєвугольний, вибраний, коштовний, і хто вірить у Його, не соромиться. Тому для вас, віруючих, Йон коштовність, а для невіруючих камінь, який откинули будовники. Йон став головою вугла, каменем спотикнення і скалою спокуси. Яны спотикаються об Його, бо не покараються слову, дзеля гэтага яны і призначены. Вы ж выбранный род, королевское святарство, народ святый, люд, узятый Богом во властность, каб обвяшать цноты того, хто покликав вас з цемры у цудоўнае святло сваё. Гэта Слово Божие. Дається інакш, як тільки праз мяне. Алелуя, алелуя, алелуя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тобі, Пане. У той час Єсус сказав своїм учням: «Няхай не тревожится серце ваше, верьте у Бога і у мяне верьте. У домі Айца майго шмат святлиц. А калі б так не было, ці сказаў бы я вам, што іду падрыхтаваць месца для вас. І калі пайду і падрыхтую вам месца, прыйду зноў і забяру вас да сябе, каб і вы былі там, дзе я. А дарогу, куды я іду, вы ведаеце». Каже яму Тамаш: «Пане, не ведаем, куды ідзеш. Як жа можам ведаць дарогу?» Езус сказаў яму: «Я дарога і праўда і жыццё. Ніхто не прыходзіць да Айца інакш, як толькі праз мяне. Калі б вы ведалі мяне, ведалі б і Айца майго. І адгэтуль ужо ведаеце і бачылі». Філіп кажа яму: «Пане, пакажы нам Айца і хопіць нам». Адказаў яму Езус: «Філіпе, столькі часу я з вамі, а ты не ведаеш мяне? Хто мяне бачыў, бачыў і Айца. То чаму ты кажаш: пакажы нам Айца? Ці ты не верыш, што я у Айцу і Айцец ува мне? Словы, што я кажу вам, не ад сябе кажу, але Айцец, які ува мне, Ён чыніць справы свае. Верьце мне, што я у Айцу і Айцец ува мне. А калі не, то верьце дзеля саміх учынкаў. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто верыць у мяне, будзе рабіць учынкі, якія я раблю, і большае за іх зробіць, бо я іду да Айца майго». Гэта слова Пана. Вы ж выбраны народ, королевское святарство, народ святый, люд, узяты Богом во властность, каб абвяшчаць цноты таго, хто паклікаў вас з цемры у цудоўнае святло сваё. Умілаваныя ў Христе Пану, браты і сёстры, гэтыя словы з паслання святого апостола Пятра, якія сёння ўжо пачулі, кажуць нам пра тое, што жыццё хрысціяніна – гэта дарога да святла, крочанне да святла, можа, пераход ад цемры да святла.
Таму можна сказаць, што хрысціянства, яно робіць чалавека радасным, спакойным, бо калі чалавек знаходзіцца ў святле, якім ёсць Езус Христус, то заўсёды адчувае сябе вельмі спакойна, вельмі утульна, вельмі радасна. Сапраўды, усе мы баімся цемры. Хтосьці больш, хтосьці менш. Хочам перамагчы гэтую цемру. Калі настае вечар, ноч, то ў нашых дамах заўсёды запальваем святло, каб не баяцца, некаторыя, ведаю, нават спяць з уключаным святлом, бо баяцца цемры. Калі едзем на машыне увечары для сваёй бяспечнасці, для бяспекі іншых людзей, то заўсёды ўключаем святло фары, каб нам было спакойна. Цяпер перажываем вельмі прыгожы час, вясна, і бачым, што дзень становіцца даўжэйшы, і вельмі радуемся з таго, што святла больш, чым цемры. Так ці інакш, любым спосабам жадаем перамагчы гэтую цемру, жадаем, каб было света, бо тады нам добра. І наша натура настаўлена на тое, што не можам абысціся без святла. Не можам жыць без святла. І Бог, які нас стварыў, Ён вельмі добра гэта ведае. І спачатку, як добра памятаем, людзі хадзілі заўсёды ў святле, не толькі ў фізічным, але ў іншым святле, ў прысутнасці Божай. Аднак стаўся пэўны момант, калі цемра агарнула чалавека. Можа, нават чалавек выбраў цемру, не тую фізічную, бо сонца як узыходзіла, так і ўзыходзіць, але цемру духоўную, дарогу граху. І сапраўды, крочачы гэтай дарогай, чалавек ўсё ж такі намагаўся быць шчаслівым. Аднак без Бога немагчымае шчасце, бо кожны з нас створаны на вобраз і падабенства Божае, таму сапраўднае шчасце ёсць толькі ў Богу. І святы апостол Пётр сёння нам кажа пра тое, што менавіта хрысціянства – гэта дарога, крочанне ад цемры да святла. І, напэўна, усе мы ведаем, што Езус Христус уваскрослы – гэта святло, што Божы закон – гэта святло. Аднак праблема, дарагія браты і сёстры, ёсць у тым, што сапраўды цяжка нам выбраць гэтае сапраўднае святло, адзінае, праўдзівае святло. Справа ў тым, каб яго выбраць, каб не памыліцца. І бачым, досвед жыццёвы нам паказвае, што вельмі часта мы памыляемся. Заўважце, д'ябал, імя якога мы ведаем, Люцифер, азначае той, хто нясе святло. Нясу той, хто нясе святло. Ад самага пачатку чалавечага існавання ён пытаецца прапанаваць сваё святло і кажа, што ягонае святло прынясе нам усім шчасце. І так можна паглядзець на дзеі чалавека, узяць, як, напрыклад, эпоху асвячэння, ведаем, калі развіццё тэхналогій, розныя навуковыя плыні паўставалі. І чалавек сваім розумам асягнуў вельмі шмат. Аднак што? Пачаў ганарыцца, пыха, ганарлівасць, ганарыстасць у ягоным сэрцы пачалася, і без Бога немагчыма пабудаваць рай на зямлі. Немагчыма па-сапраўднаму быць шчаслівым. Таму ітогам эпохі асвячэння, як ведаем, была французская рэвалюцыя. Вось гэтыя лозунгі, якія былі роўнасць, равенства, братства і свабода, давялі да таго, што вельмі шмат людзей памерла. Д'ябал далей пытаецца ўваходзіць у жыццё чалавечае, прапануючы сваё святло. 20-е стагоддзе. Две бяды. Нацызм нямецкі і камунізм. Пыталіся пабудаваць рай на зямлі, але без Бога, выбіраючы іншае святло. Да чаго гэта прывяло, усе мы добра ведаем. Некалькі мільёнаў чалавек загінула. Сёння таксама ўжо некалькі дзесяцігоддзяў свет наш выбірае іншае святло. Кажа пра тое, што ўжо не кажа пра тое, што няма Бога, кажа пра тое, што ён не патрэбны, што Езус Христус ужо не актуальны, што касцёл са сваёй навукай не сучасны, гэта ўсё ўжо даўно устарела, нам яно не патрэбнае, можна жыць так, як мы хочам. І як ітог
таго сёння бачым аборты, эўтаназіі, аднаполыя сужанствы, і нам пытаюцца ўсе навязаць, што гэта нармальна. Вось такое святло прапануе злы дух. І, на жаль, дарагія браты і сёстры, як хочаш ці не хочаш, мы ўсе жывем у гэтай, скажам, у гэтай серадзе і ўсе падданыя гэтаму. І часам нашае меркаванне змяняецца. Таму павінны мы у гэты такі складаны для нас час ўсё ж такі крочыць дарогай сапраўднага святла, выбіраць сапраўднае святло. І, напэўна, мы ўсе з вамі ведаем, што для гэтага трэба рабіць. Захоўваць Божыя запаведзі, жыць сакраментальным жыццём. Это ўсё так. Аднак сёння хацеў бы з вамі яшчэ так падзяліцца такой думкай, якую дае нам першае чытанне. Можа, такая дапамога, як знаходзіцца ў святле, як крочыць у святле. З кнігі дзеяў апосталаў пачулі мы сёння першае пасвячэнне дыяканату. Калі першы касцёл развіваўся, калі ўжо вернікаў было вялікая колькасць, то апосталы, вучні Хрыста, не маглі зусім справіцца. І пачалі здесь служыць пры стале, усё пыталіся рабіць самі. І зразумелі, што яны не паспяваюць, бо абвяшчэнне Божага Слова – гэта, можа, першая рэч, аднак і іншая рэч трэба рабіць, бо існаванне касцёла без іх немагчымае. І таму устанаўліваюць такіх памочнікаў, дыяканаў, якія служаць. Дык вось, дарагія браты і сёстры, такая думка сёння для нас. Калі мы хочам крочыць у святле, калі жадаем не сыходзіць з гэтага святла, то трэба нам таксама, кожнаму з нас, знайсці сваё месца ў касцёле, у парафіяльнай супольнасці. Пяты касцёльны наказ кажа дапамагаць у патрэбах супольнасці касцёла. Канешне, можам сказаць, што прыходзім, складаем ахвяраванне. Гэта вельмі добрая рэч, вялікі дзякуй усім, хто так робіць. Аднак дапамагаць у патрэбах супольнасці касцёла, гэтаму жывому касцёлу. Таму у гэтым месцы хацеў бы, напэўна, ад усіх нас, святароў, падзякаваць усім людзям добрай волі, якія клапоцяцца пра нашу святыню, пачынаючы ад штотыднёвага прыбірання, таксама усе, хто прапануе розныя ініцыятывы, хто прапануе сваю дапамогу, нейкую ахвярнасць ці падтрымку моладзі таксама асаблівым чынам, якія заўсёды спяваюць, заўсёды удзельнічаюць у розных нашых парафіяльных акцыях, і усім тым, хто штосьці робіць для дабра усіх нас. І гэта вельмі важная рэч. Таму, каб крочыць у святле, сёння для нас думка палюбіць супольнасць касцёла, палюбіць сваю парафію. Напэўна, многіх з вас тут хрысцілі, і ад самага хросту ходзім сюды. Што я раблю для гэтай парафіяльнай супольнасці? Якое месца я тут займаю? І можа пытанне для кожнага з нас сёння паставіць, што сёння я магу добрага зрабіць для сваёй парафіі. І ў гэтым будзем крочыць у святле. Напэўна, крочанне ў святле, каб быць у Езусе Хрысце, гэта таксама складана, бо, зноў жа, д'ябал, які прапануе іншае святло, заўсёды будзе змагацца за нас. І ёсць яшчэ адна парада, другая парада, каб крочыць у святле. Сёння нам дае Евангелие. Езус Христос кажа, няхай не трывожыцца сэрца вашае. Вельмі шмат у нас трывогаў, вельмі шмат у нас розных праблем, хоць нават далёка хадзіць не трэба. Тая праблема, пандэмія, якая апанавала ўсіх нас, усе мы аб гэтым думаем, усе мы з гэтага вельмі моцна перажываем. І ўвогуле у кожнага з нас ёсць вельмі шмат праблем, звязаныя з рознымі ранамі, з рознымі сямейнымі момантамі, з усімі праявамі жыцця, складанасці жыцця. І так часам, калі пагружаемся вельмі моцна ў гэтыя нашыя праблемы, то вельмі цяжка маліцца. Бо думаем сабе, што Бог не здольны штосьці змяніць. Есть такая спакуса, што Бог, кажам, Пане Езу, ты не ў моцы змяніць мае праблемы, вырашыць мае праблемы. Думаем, што Бог не мае моцы. І тут Езус Христос кажа, няхай не трывожыцца сэрца ваше. Бог ведае, што Ён робіць. Бог кожнага з нас вядзе сваёй дарогай, сваім шляхам. Кожны чалавек на нашай жыццёвай дарозе не выпадковы. Кожнага Бог ставіць для нас, каб чамусьці нас навучыць, каб дапамагчы адзін аднаму, каб быць побач адзін з адным. Ёсць такі прыгожы выраз: не кажы Богу, якія вялікія ў цябе праблемы.
кажы сваім праблемам, які вялікі ў цябе Бог, і што гэты Бог можа ўсё вырашыць. Гэта значыць, дарагія браты і сёстры, што павінны рабіць усё, што ад нас залежыць, усё, што можам, а маліцца так, як быццам усё можа Бог. Маліцца так, як быццам без Бога нічога мы не можам зрабіць. Сапраўды, тое, што можам, і ў гэтай сітуацыі складанай пандэміі, напэўна, сэрца нашае перапалоханае. Аднак тое, што можам, выконваць свае абавязкі, дзесьці прадухіляцца ад заражэння, тое, што можам, а ўсё іншае даверыць Пану Богу. Ён у моцы ўсё змяніць, ён у моцы перамяніць нашае жыццё, ён у моцы захаваць нас. Аднак для гэтага неабходны вялікі яму давер. Таму сёння просім добрага Бога, каб даў нам гэтай адвагі, матывацыі крочыць у святле і ніколі з гэтага святла не зыходзіць, каб трымацца за Бога, трымацца за касцёл, каб палюбіць сваю парафіяльную супольнасць, быць адказным за гэты касцёл. І таксама, каб усё нашае жыццё кожнага дня ва ўсіх сваіх цяжкасцях давяраць добраму Богу. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Да Бога, які паяднаў нас з сабою ў сваім умілаваным Сыне Езусе Хрысце, узнясём з удзячнасцю супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, Христовае цела, каб усе яго вызнаўцы імкнуліся да святасці. Цябе просім. Молімся за біскупаў нашай краіны, каб іх пастырскія ініцыятывы служылі на карысць усяму народу. Цябе просім. Молімся аб еднасці і згодзе паміж народамі, каб спакой, які дае нам Збаўца, запанаваў у сэрцах усіх людзей. Цябе просім. Молімся за людзей, якія празмерна клапоцяцца аб сваім дабрабыце, каб яны ўмелі згаджацца з Божай воляй. Цябе просім. Молімся за людзей, якіх дакарае сумленне, каб яны знайшлі спакой у сакраменце пакаяння і паяднання. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб удзел у святой імшы паглыбляў нашу еднасць з Богам і людзьмі. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы. З падзякай Пану Богу за 30 гадоў жыцця Калтовіч Веранікі, просім аб Божым благаслаўленні, моцным здароўі, дарах Духа Святога, моцнай веры, апекі Маці Божай для яе і ўсёй сям'і. Цябе просім. Молімся аб спыненні пандэміі каронавірусу, молімся за ўсіх хворых, аб ласцы выздараўлення, за ўсіх супрацоўнікаў службы аховы здароўя, аб патрэбныя сілы для іх у выратаванні чалавечага жыцця, а ўсім памерлым хай Пан Бог дасць вечны адпачынак у небе. Цябе просім. У
У хвилині тишині даручим Пану Богу наші особисті проблеми, наші клопоти, справи і тих людей, яких носимо у своїм серці. Цебе просим. Боже, Ты про смерть и воскресение Своего Сына заключил заповедь с человечеством. Выслухай наши молитвы и керуй нами, каб наши учинки завсёды были згодные с верой, якую мы вызнаем. Праз Христа, Пана нашего. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Прими ахвяру с рук Твоих, на прославление и хвалу имя Твоего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Боже, Ты праз цудоўны обмен дароў, які адбываецца ў гэтай ахвяры, робіш нас удзельнікамі Твайго боства. Учини, каб мы, спазнаўшы Твою правду, паслядоўна кіраваліся ёю ў нашых учынках, праз Христа Пана нашага. Пан з вами. Угору серці. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды і славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу. Калі Христус быў ахвяраваны, як нашая Пасха, праз Яго сыны святла нараджаюцца для вечнага жыцця, а для вернікаў адчыняюцца брамы валадарства нябеснага. Ён сваёю смерцю перамог нашую смерць, а Яго з мёртвых паўстанне стала задаткам нашага воскрешення. Таму откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры анёлаў разом з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, святый, Пан Бог всемогущий.
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскрешение и чекаем Твоего прыся в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Аляксандрам, біскупам Юзефам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у єднасці з Найсвяцейшай Богородицай Паннай Марыяй, са святым Юзефам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Называемся детьми Божьими и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, Богородице,
Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злу. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заўсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Царство и моц и хвала навеки. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і володариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу. Благословленные, покликанные на вечеру Ягону. Пане, я не вартый, каб Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя.
Молимся. Просим Тебе, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, яки Ты узмацнил наисвятейшим сакрамента. И ученик Апьон, покинувши старую греховность, перейшов до нового життя у цнота. Праз Христа Пана нашего. Пане Езу, праз заступництва Марии, Маці Твоей, якая народила Тебе с любовью, а так само праз заступництва святого Юзефа, человека доверу, який опековался Тобою пасля народзінаў, прошу Тебе у інтенції гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духовно хочу усыновіць, і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прошу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Паслухаем аб'явы. Святы ружанец на гэтым тыдні. Просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак благаслаўлёных мучанікаў Беларусі, у аўторак нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі, в сераду Маці Божай Чэнстахоўскай, чацверг каралеве веравызнаўцаў, пятніцу Маці Христовай, у суботу звеставання Пана, в нядзелю о гадзіне 18 Маці Божай Тройчы Цудоўнай. На гэтым тыдні у літургіі адзначаем 13 мая распачнем фацімскія набажэнствы. Пачатак набажэнства, як заўсёды, у 18 гадзін, святы ружанец з інтэнцыямі, пасля святая імша. У гэтых інтэнцыях 14 мая свята святога Мацея Апостала, 16 мая ўспамін святога Андрэя Баболі, святара і мучаніка, і ў наступную нядзелю, 17 мая, ахвяраванні, збіраныя падчас святых імшаў, будуць прызначаны на патрэбы нашай гродзенскай дыяцэзіі. У адпаведнасці з палажэннямі кананічнага права паведамляю, што дыяканы Андрэй Струкель і Томаш Мікалайчык, якія паходзяць з нашай парафіі, з'яўляюцца кандыдатамі да святарскіх пасвячэнняў. Калі хто-небудзь ведае пра існуючыя перашкоды для пасвячэння, абавязаны сумленна паведаміць аб гэтым ксяндзу пробашчу.
Дзякуем усімагутнаму Богу за вялікі дар паклікання да святарства і давяраем Яму д'яканаў, якія павінны прыняць святарскія пасвячэнні, асабліва нашых парафіянінаў. Таксама паслухаем паведамленне нашага біскупа ардынарыя Александра Кашкевіча. У сувязі з пандэміяй каранавірусу святы айцец Францішак звярнуўся да вернікаў каталіцкага касцёла з просьбай аб удзеле у міжрэлігійным дні малітвы і посту дзеля спынення эпідэміі і пераадолення яе наступстваў. Днём малітвы і посту прызначаны чацверг 14 мая гэтага года. Адказваючы на просьбу святога айца, Пастаянная рада канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі прыняла рашэнне аб далучэнні да гэтай каштоўнай ініцыятывы. У сувязі з вышэйсказаным звяртаюся да святароў, кансакраваных асобаў, свецкіх вернікаў Гродзенскай дыяцэзы з просьбай аб перажыванні дня 14 мая гэтага года у лучнасці з людзьмі добрай волі ва ўсім свеце, у духу малітвы і посту, а таксама для здзейснення ў гэты дзень справаў міласэрнасці ў інтэнцыі спынення пандэміі каранавірусу і пераадолення яе санітарных, эканамічных і гуманітарных наступстваў. Шаноўных ксяндзоў пробашчаў, адміністратараў парафій заахвочваю публічна прамовіць 14 мая, напрыклад, у межах маювага набажэнства або ў іншы адпаведны час далучаныя малітвы з гэтай нагоды. А таксама прашу скіраваць вернікам словы заахвочвання да ўдзелу ў гэтай сусветнай міжрэлігійнай ініцыятыве праз асабістую малітву, пост і здзяйсненне справаў міласэрнасці. Наплённае перажыванне міжрэлігійнага дня малітвы і посту ад усяго сэрца усіх благаслаўляю. Падпісаны Александр Кашкевіч, біскуп Гродзенскі. Дзякуем вам, дарагія мае, усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці нашай парафіі. Дзякуем усім за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці, працай, ахвярамі, таксама малітвай. Дзякуем усім, хто прымае ўдзел у гэтай святой імшы праз інтэрнэт, у прамым эфіры. Беражыце сябе, молімся за кожнага з вас, даручаем вас добраму Богу. І таксама і мы адчуваем вашу блізкасць, вашу малітоўную падтрымку. І я думаю, што ўсіх нас таксама аб'ядноўвае тая надзея на тое, што ўжо хутка мы збярэмся каля гэтага алтара ў Лідскай фары, каб праслаўляць добрага Бога, нашага айца. Віншуем усіх, хто на гэтым тыдні святкуе юбілеі, дні нараджэння, даручаем усіх вас, Езусу міласэрнаму, праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. На мінулым тыдні таксама свае імяніны перажываў наш ксёндз вікарый, ксёндз Станіслав, таму цяпер нашыя дзеткі хочуць яго павіншаваць. Сонце сыпле нам з нябёсаў гронкі залатых праменняў, разам з намі хоча скласці словы добрыя зычэнняў. Хоць высока ў небе сонца, ведаваць аб тым не трэба, мы малітвамі сваімі сцягнем сонца проста з неба. Хай заўсёды ксяндзу Станіславу сонейка любові свеціць, а тым сонейкам хай будуць людзі добрыя і дзеці. Хай вам Бог благаслаўляе і жыве ў вашым сэрцы. Маці Божа атрымае вас заўсёды у апецы. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокои Христа.
Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.